Много казак розных нам складалі продкі. Шлях да шчасця доўгі, да бяды кароткі. Так яны наўчалі, так яны вучылі, а людская думка узнімала крылле. Каб у нас не згасла да шукання сіла, казка і такая праз народ хадзіла. Як з малога зерня ды узняўся волат, і як ён закінуў аж на неба молат. Небу заручаўся і прасіў у сведкі, што ты рана змея знішчыць сілай гэткай. І на неба кінуў так высока молат, што на 5-й дзень той павярнуўся долу. З ім такім надзейным і пашоў у пошук казачны наш волат Пагадзі Гарошак. Адшукаў ён змея, знішчыў таго змея. Каб была надзея, каб жыла надзея, што ніякай сілай, што ніякім путам нас не скруціць вораг, нават самы люты. Будзе вечна з намі і да шчасця пошук. Молат нам пакінуў Пагадзі Гарошак. І цяпер мы кажам горда, без трывогі, шлях да шчасця быў наш і цяжкі, і доўгі, ды ніхто ніколі нас назад не верне. Сталі з нашай працай явай летуценні.